Владимир Караткевич. У векавечнай бацькаўшчыне клёны нячутна пачынаюць аблятаць на рыжую траву, на мох зялёны, на весніцы, на ціхі стаў, на гаць. Зямля глядзіць азёрамі вачыма на яркі свет, што стыне ў красе. Як чыста бы святло абшары вымыла, як ціха, быццам зніклі людзі ўсе. Адвечная мая, в сцюдзёных росах, як летась, як мільёны год таму, ляцяць паветры косы рыжай восені і кліча лісця ў жоўтых сум зіму. На вуснах стыне горкі смак рабіны, цалую іх халодныя, як лёд. О вы, што будзеце ісці з дзяўчынай пад тымі ж клёнамі праз сотню год, ці зразумееце, што мы кахалі, што зніклі так, як знікнеце і вы, што векавечны толькі край і далеч, і жоўты ліст на зелені травы, што нездарма яна з асінак рудых, калі ідзеш у восень па зямлі, раняе золата пад ногі людзям, каб мы яе любілі, бераглі.